Дзякуй вялікі за прадстаўленне. Усіх вельмі радая бачыць. І ну, як бы ў прадстаўленні для мяне важна агучваць, што я калісьці была гуманітарыем, а пасля стала такім умоўным тэхнаром. Я спадзяюся, што тых, хто сябе адносіць да гуманітарыяў, лічыць, што лічбачкі гэта не пра яго, што іх гэта неяк матывуе хаця б падступіцца да гэтай тэмы і пабачыць, што ўсё не так ужо і складана. І вось сёння, уласна, паспрабую вам паказаць, а, з якога боку можна падступацца да гэтай тэмы, да тэмы візуалізацыі. Крыху паразбіраемся ў тэрмінах, таму што ўсё, што датычыцца дадзеных, зараз гэта такая хайповая штука, вельмі шмат пра гэта гавораць, шмат англамоўных тэрмінаў ужываюць, не заўсёды ясна, што гэта, паразбіраемся. Конечно ж, поговорим, что такое візуалізацыя і што ёю не з'яўляецца, і калі яна патрэбная, калі не. Бо часам, наадварот, людзі намагаюцца даць візуалізацыю туды, куды можна і не рабіць гэтага. Пагаворым, чаму яна працуе. Прям на фізіялагічным узроўні яна працуе. Ну, я б агульніла, з чаго пачаць і чым скончыць, але пад гэтымі двума пунктамі мы пагаворым пра то, якія тыпы бываюць візуалізацыі, асноўныя такія, пра то, як яны працуюць. І, канешне, крыху пройдземся па таму, з чаго складаецца ўвогуле сам працэс стварэння візуалізацыі. І напрыканцы я пакажу, у анонсе быў адзін інструмент, але я зразумела, што паглыбіцца яшчэ там нейкую працу мы ўсё ж такі не зможам. Я вельмі каротка яго пакажу. Яго і яшчэ адзін інструмент, абодва бясплатныя, і з абодвумі вы зможаце папрацаваць там вельмі хутка і лёгка, бо яны не патрабуюць там нейкіх навыкаў кадавання ці чагосьці такога. Вось, паглядзім на адзін з іх, зробім такую тэставую візуалізацыю, і я абавязкова дам напрыканцы спасылкі, і гэтая прэзентацыя будзе дасяжная таксама, як і відэа пасля для вас. І па гэтых спасылках вы зможаце знайсці ці больш прыкладаў, ці нейкія іншыя рэсурсы, дзе вы можаце паглыбіцца ўжо ў гэтую тэму. Вось, пачнем з тэрміну. Вы, напэўна, так ці інакш, нешта больш, нешта менш чулі вось гэтыя такі расплыўчатыя такое воблака словаў гэта называецца, умоўна кажучы. Розныя тэрміны, которые вакол дадзеных так ці інакш існуюць. Паспрабуем іх раскласці па палічках. Першы тэрмін гэта аналіз дадзеных. Гэта хіба самы старажытны панятак з гэтых усіх. Калісьці яшчэ ў старажытна-рымскай імперыі пачалі лічыць, колькі яны сабралі зерня, колькі было заплачана падаткаў. Так пачалася статыстыка як навука, скажем, як з'ява. І тады ж па вялікім рахунку пачаўся аналіз дадзеных, бо мала проста сабраць там і палічыць штосьці. Трэба яшчэ зразумець, з якога рэгіёна нам колькі прыйшло падаткаў, а гэта было больш, чым летась, ці там менш, чым летась, і гэта ўжо аналіз дадзеных. І гэта тое, чым вы кожны дзень займаецеся, і, можа быць, самі гэтага не асэнсоўваеце. Вы, напрыклад, у канцы месяца там падумалі, ага, я атрымала ці атрымала ў гэтым месяцы столькі-то грошаў, патраціў столькі-то, ага, на што я патраціў? Столькі-то за камуналку, столькі-то за вопратку, столькі-то за ежу, столькі-то на лялькі для дзіцёнка. І вось вы ўжо прааналізавалі дадзеныя, вы ўжо аналітык у нейкім сэнсе. І калі вам трэба пасля неяк прэзентаваць вынікі свайго аналіза, то тут вы сутыкаецеся з візуалізацыяй. Усе гэтыя там дыяграмкі, графікі, вы іх дакладна бачылі, магчыма, не рабілі, але, магчыма, і рабілі. Нават. Яшчэ адзін панятак, з которым вы у такім штодзённым у навінах хутчэй за ўсё яго не бачылі, як бізнес-інтэліджэнс, але так як гэта моя прафесійная галіна, то не магу яго сюды не ўключыць. Гэта па вялікім рахунку спалучэнне аналіза дадзеных і візуалізацыі і інструментаў, которые дапамагаюць візуалізаваць дадзеныя і рабіць іх аналіз. Гэта бізнес-інтэліджэнс. На там славянскія, умоўна кажучы, мовы гэта перакладаецца як бізнес-аналітыка, і мне зусім не падабаецца гэты тэрмін, таму што ён не зусім дакладны, але сэнс у тым, што вось ёсць нейкі набор там адмысловых інструментаў, якія дапамагаюць бізнесу у большай ступені
з дапамогай аналізу дадзеных пабачыць, якія рашэнні лепш прыняць, каб там больш зарабіць, эфектыўней працаваць і гэтак далей. Гэта вось такія штукі аднаго парадку, таму што вось усё вакол візуалізацыі і аналіза дадзеных. Пасля есть такі тэрмін, як big data. Я думаю, што вы яго дакладна чулі, і калі хтосьці далёкі, там, напрыклад, мяне прадстаўляе, вельмі часта кажуць: ну, вось яна штосьці там пра big data. Таму што гэты тэрмін найбольш на слыху. Але па вялікім рахунку гэты тэрмін вялікія дадзеныя, і ён абазначае проста аб'ём дадзеных і пэўныя іх характарыстыкі кшталту таго, што гэта вялікая колькасць дадзеных, которые хутка абнаўляюцца, і не заўсёды гэта таблічкі. Вось крыху не сказала пра тое, з чым працуе там Business Intelligence. Кожны з вас бачыў таблічку Excel, да? Дзе там нейкія радочкі, слупочкі і запісана там усялякія лічбачкі. Так вось, ёсць такое жартаўлівае вызначэнне, што такое вялікія дадзеныя. Гэта такі аб'ём дадзеных, который не влазіць в Excel. Всё, што больш за таблічку Excel, ужо можна лічыць вялікімі дадзенымі. Так вось, апроч таго, што гэта такі таблічны выгляд дадзеных, вялікімі дадзенымі яшчэ называюць там фотаздымкі, аўдыо, відэа, тое, што раней немагчыма было апрацоўваць аўтаматычна. А цяпер з'явіліся тэхнічныя магчымасці, каб і назапашваць вельмі вялікі аб'ём дадзеных і яго апрацоўваць. І вось так узнікла, уласна, artificial intelligence, ці то, што называюць штучным інтэлектам. І па вялікім рахунку гэта такі парасонавы тэрмін, который абазначае, што мы выкарыстоўваем нейкія матэматычныя алгарытмы, формулы там складаныя, трохпавярховыя, для таго, каб вырашыць нейкую задачу, імітуючы тое, як працуе наш мозг. Калі раскласці там гэта на такі вельмі прымітыўны ўзровень, то наш мозг, калі умоўна мы глядзім на нейкую жывёлу, мы па нейкіх прыкметах разумеем, гэта коцік ці сабачка. І кожны раз вось шмат такіх выбараў вельмі хутка наш мозг робіць. Тое самае адбываецца, калі працуе там нейронная сетка. І вось там машин learning — гэта проста адзін з... Таксама маглі машыннае навучанне чуць гэты тэрмін, ён таксама сустракаецца ў навінах. Гэта проста частка таго, што называюць artificial intelligence, то, што называецца штучным інтэлектам. Гэта такі тэрмін, который аб'ядноўвае шмат розных падыходаў да вырашэння задачы. І гэта не заўсёды, скажам, такі аналіз дадзеных, калі мы паглядзелі на тое, што ёсць, і прынялі нейкае рашэнне, як нам рабіць далей. Тое, што вось у першым слупку, яно хутчэй аналізуе тое, што было, ці тое, што ёсць. Вось сёння мы нагандлявалі там столькі-то, да? Ці сёння на лекцыю прыйшло столькі-то людзей. Мы можам там раскласці, што у нас было столькі-то мужчынаў, столькі-то жанчынаў, яны былі такіх-то там узроставых катэгорый, гэта будзе аналіз дадзеных. А калі мы паспрабуем там аўтаматычна вызначыць, колькі прыйдзе на наступную, паглядзець, на каго варта рэкламаваць гэтыя лекцыі і прапаноўваць якім людзям, вось гэта ўжо задачка для штучнага інтэлекту. Паставце плюсік у чат, калі вы сталі крыху больш разумець гэтыя тэрміны. Добра. Гэта радуе. Добренькі. Можа быць, засталіся пытанні па гэтым? Нет, просто цікаво. Ёсць какая-то професійная дэфармацыя, может быть, это пытанне такое загадзяшнае, да? Як той Кузенька все считал. Ты адчуваеш ты эту професійную дэфармацыю, калі хочется
Ось це дадзені всі зауважаць і потім систематизувати. Може бути, це Так. зарано питання, не знаю. Ну, так. Не, прафесійная дэфармацыя адназначна ёсць. Літаральна учора жартавалі пра тое, што як бы знайшлі выпадкова відосік пра тое, як муж скардзіцца на тое, што жонка лэйблы стала вешаць на ўсё, што магчыма. І вось я ўжо раблюся падобным да гэтага чалавека, таму што я адчуваю, што я ўсё больш там я асабістыя нейкія планаванне ці там Мгм. набыткі, бюджэты, вось гэта ўсё. Чым далей, тым больш я гэта ўсё імкнуся сістэматызаваць, візуалізаваць і гэтак далей. Гэта праўда адбываецца, таму што ўжо аўтаматычна пачынаеш гэта рабіць. Вось, занадта шмат гэтым займаешся. Так, добра. Ёсць яшчэ пытанні? Калі няма, то будзем рушыцца далей. Уласна, такое алаверды да крыху сюды. Мы будзем з вамі гаварыць вось з гэтага ўсяго цікавага і складанага канкрэтна пра візуалізацыю дадзеных і некаторыя тлумачэнні, чаму ўсё ж такі я вось менавіта пра яе гавару і чаму я ёй займаюся і выкладаю там і перыядычна на розных пляцоўках. Па-першае, таму што яна спрашчае і паскарае ўспрыманне складанай інфармацыі, мы з вамі пагаворым сёння чаму. Плюс яна дасяжная, зараз працэс стварэння візуалізацыі, ён дасяжны без значных тэхнічных навыкаў. І гэта вельмі класна, тое, што там вельмі хутка можна засвоіць, як зрабіць прасцей і скарэй ўспрыманне нейкай інфармацыі. І, адпаведна, яна мае практычнае прыкладанне ў вельмі вялікай колькасці пытанняў. Вось Жулана запыталася пра тое, ці стала я выкарыстоўваць у жыцці. Гэта так, і бачна там нават тое, што шмат якія прыкладанні, ну вось я, напрыклад, вельмі люблю Фло, да, і яны там куча графічкаў, па кожнай ты там трэкаеш усё, што ты хочаш трэкаць, і пасля бачыш нейкія свае там тренды ці штосьці такое. Ну і проста я гэта люблю. Для мяне гэта вельмі цікавая галіна, таму што яна спалучае шмат розных ведаў з розных сфераў, і гэта вельмі здорава. І яна, праўда, як можа быць вельмі ратавальнай. Тут такія дзве карцінкі будуць алаверды стваральнікаў візуалізацыі дадзеных. Яны ва ўсіх лекцыях прысутнічаюць пра візуалізацыю пачатковых. Першае гэта аўтарства медсестры брытанскай падчас крымскай вайны. Адна з першых увогуле створаных такіх ужо блізкіх да сучасных візуалізацый. Гэта Флоренс Найтынгейл. Яна намагалася кіраўніцтву там войска, камандаванню давесці пра тое, што санітарныя нормы вельмі важна. І вельмі доўга не магла гэтага зрабіць, пакуль не зрабіла вось гэты вось малюнак. І шэранькія вось гэтыя пялёсткі, гэта колькасць смерцяў, которые здарыліся па прычынах санітарных, і пасля гэтага яны там, калі яна вось так паказала гэта ўсё наглядна, сапраўды нарэшце сталі прымаць нейкія захады і знізілі смертнасць там на 40%. Вось гэтая візуалізацыя, гэта прыкладна той жа час Лондан. У Лондане эпідэмія халеры здарылася, і доктар Джон Сноу, імя которое вы ведаеце не праз тое, што ён быў адным з першых візуалізатараў, але так яго звалі, і ён шукаў прычыну, некую крыніцу гэтай хваробы, тады пра халеру не так шмат ведалі, і ён проста вось на мапу Лондона, на той раён, дзе адбывалася эпідэмія, нанёс, вось тут можна заўважыць такія рысачкі, гэта колькасць выпадкаў у нейкім доме. І ён праз гэта змог вылучыць раён, дзе гэтай колькасці было больш за ўсё кавалачак, прыйшоў туды проста на месца і паглядзеў, што ж там такое. А ён знайшоў калодзеж.
з которага ўсе бралі ваду, і ён быў крыніцай гэтага захворвання. Ён проста яго закрыў, забіў, і так эпідэмія была скончаная. Вось, уласна, як з самага пачатку свайго стварэння візуалізацыя ратавала жыцці. Цяпер хочацца сказаць тым, што не з'яўляецца візуалізацыяй. Гэта такая часта памылка тых, хто спрабуе штосьці чуў пра візуалізацыю, але не чуў, што дакладна. Напісаныя вялікім шрыфтом літары ці лічбы не з'яўляюцца візуалізацыяй. І вось як бы такое нагромаджэнне колераў і там нейкіх карцінак таксама не з'яўляецца, таму што, па-першае, гэта не паскарае наша ўспрыняцце інфармацыі і не спрашчае яго. Таму калі вы чым болей таксама з прафесійных дэфармацыяў, чым болей вы займаецеся візуалізацыяй дадзеных, тым больш аскетычным робяцца вашы інфармацыйныя прадукты. Мои прэзентацыі і так былі даволі аскетычныя заўсёды, з часам яшчэ болей, таму што проста у візуалізацыі мы імкнемся мінімальнымі графічнымі сродкамі перадаць максімум інфармацыі. Вось я разумею, што не ўсе тут ведаюць ангельскую, я буду перакладаць тое, што важна. Калі я штосьці не пераклала, значыць, важна была карцінка, а не тэкст тут. Чаму, якім чынам працуе візуалізацыя? Вось у нас нейкая была таблічка. Яна нам распавядала пра тое, як у Штатах там за дзесяцігоддзя, з 11 па 21 год мужчыны і жанчыны ацэньвалі стан свайго псіхічнага здароўя. І вось гэтыя тоненькія рысачкі, которые вы тут можете бачыць, яны азначаюць кожны штат асобны. А вось гэтыя, которые больш тлустыя, гэта сярэдняе значэнне. І мы тут вельмі хутка бачым, як бы, на якім узроўні ацэньвалі жанчыны, на які мужчыны. Мы там можам разважаць, як бы, бо гэта тое, што людзі самі пра сябе казалі, да, то бок пытанне, хто як з якой лінейкай падыходзіць, да, як ён ацэньвае свой стан. Але мы бачым, што і там ёсць нейкі тренд на тое, што робіцца больш дзён. Вось па гэтай шкале гэта колькасць дзён у месяцы, калі чалавек, рэспандэнт ацэньваў ментальны стан свой як не надта добры. І мы бачым, што вось за гэтае дзесяцігоддзе яўна колькасць гэтых дзён павялічваецца. І тут же мы можам там прыгледзецца, тут такая статычная карцінка ў мяне, але ў рэчаіснасці яна дынамічная, мы можам паглядзець там на кожныя асобныя штаты. У вас у прэзентацыі у нататках спікера будуць усе спасылкі. Я тут не захламляла спасылкамі слайд, таму што ўсё адно так не набярэць, але ўсё можна будзе пасля паклікаць і паглядзець. Дык вось, я вам тут 2 хвіліны зараз распавядала сэнс гэтага графіка, але ў цэлым, як бы, напэўна, вельмі хутка зразумелі, што штосьці тут у нас, што у нас ёсць там мужчыны і жанчыны, і штосьці ідзе ўверх. У таблічцы за гэтыя 10 год кожны месяц і ўсе штаты гэта вялізная таблічка, і каб вось гэту інфармацыю зразумець, прыйшлося б даволі шмат часу прыкласці. А тут мы сціскаем змест у адну кароткую карцінку. Пры гэтым мы вылучаем значнае. Вось тут нам, як бы, апроч таго, што там камусьці можа быць цікавы асобныя штаты, нам важна разумець сярэдняе значэнне, да? І як бы мы яго тут атрымліваем. Візуалізацыя заўсёды дае нейкі кантэкст у тым сэнсе, што часам нам цяжка зразумець, а гэта добра ці дрэнна. Ну, мовна кажучы, калі тут мы разумеем, што калі там колькасць дзён, калі ментальнае здароўе было недобрым, павялічваецца гэта недобра, то там на нейкай візуалізацыі мы можам падказваць колерам ці там нейкімі індыкатарамі, яшчэ гэта ўсё пабачым. Ну і што важна, заўсёды любая візуалізацыя адказвае на пытанне. Пра гэта пытанне мы яшчэ пагаворым. Яна не проста прадстаўляе вось нейкія дадзеныя. Яна задае пытанне і адказвае на яго, і, магчыма, намагаецца прадумаць
ну, в сэнсе, вы як аўтар візуалізацыі, магчыма, намагаецеся падумаць на крок далей і уявіць, вось вы там далі адказ на адно пытанне, ці гэты адказ не выклікае яшчэ дадатковых пытанняў. Умоўна кажучы, вось тут вось, а чаму тут рэзка прасела ў 20-м годзе ў мужчынаў гэты тренд? Жанчыны як ішлі ўверх, так і ідуць, а ў мужчынаў сярэдні чамусьці прасеў уніз. І вось тут як бы не хапае гэтага дадатковага кантэксту, і яго можна даваць таксама далей паглыбляцца. Ці вось яшчэ адзін прыклад таго, як хутка мы можам пабачыць. Гэтая мапа, дзе адлюстроўваюцца там раёны, штаты, па-мойму, штаты і тэрыторыі, которые у Злучаных Штатах, дзе людзі кідаюць паліць, ну, альбо не кідаюць паліць. І тут мы па колеры вельмі якраз хутка разумеем, дзе ў нас як бы лепш, бо не паліць гэта добра, паліць не надта добра. І бачым хуценька тэрыторыі, которые, магчыма, там трэба правесці нейкую кампанію антытабачную ці штосьці такое. Калі мы глядзелі на гэта ўсё ў таблічцы, мы проста з вамі закапаліся пра кожны горад там пабачыць гэта ўсё. Чаму ж гэта працуе? Чаму менавіта праз зрок, а не там праз расповед ці штосьці яшчэ мы ўспрымаем інфармацыю хутчэй за ўсё? Гэта проста эвалюцыйны вынік нашай эвалюцыі. Таму што чалавек не самая хуткая жывёла, чалавек не самая моцная жывёла. І тое, што яго ратавала і дазваляла выжыць, гэта ягоныя когнітыўныя здольнасці і хуткасць ягонай рэакцыі. І вось тое, наколькі хутка мы маглі пабачыць небяспеку, вызначала, выжылі нашыя продкі ці не. Так вось нашыя з вамі выжылі, таму што ў час заўважылі небяспеку. Ці у цэлым адрознілі небяспеку ад чагосьці бяспечнага. Ёсць такая гіпотэза, што колеры мы адрозніваем дзякуючы змеям. Таму што калі там леў ці тыгр, ён вялікі, ён рухаецца, яго прасцей заўважыць, то змею можна проста не адрозніць ад палкі і схапіцца за яе. Таму вось те, хто навучыліся адрозніваць колеры змяі, патэрны і афарбоўкі, тыя выжылі. Ці тое самае з ежаю. Карацей, менавіта зрок і рэакцыя наша на тое, што мы бачым, проста нам перадалася генетычна, і так і працуе. І ў нас такім чынам у нашага мозга сфармаваліся так званыя атрыбуты папярэдняй увагі. Гучыць складана і страшна, але гаворыць проста пра тое, што ёсць нейкія рэчы, которые мы ўспрымаем сваёй там лімбічнай сістэмы. Ну, карацей, мы ўспрымаем гэта неасэнсавана да таго, як мы паспелі ўвогуле зразумець, чаму мы там гэта заўважылі. Іх ёсць вось розныя кшталты. Мы так вельмі хутка адрозніваем, калі ў нас штосьці даўжэйшае за ўсё астатняе, калі штосьці шырэйшае за ўсё астатняе, калі штосьці арыентавана ўсё там у адным парадку стаіць, а іншае выбіваецца з гэтага парадку, мы таксама звяртаем на гэту ўвагу. Мы звяртаем увагу, калі штосьці адрозніваецца па памеры, па форме, калі штосьці аб'яднанае вось нейкім такім фонам ці рамкай. Мы таксама гэта неасэнсавана заўважаем. Мы заўважаем, калі штосьці стаіць асобна ад групы іншых аб'ектаў. Ці наадварот, калі нейкія аб'екты у хаосе, а нейкая частка аб'ектаў згрупаваная, мы таксама на гэта заўсёды звернем увагу. Мы звернем увагу на тое, калі колер, нейкі адзін элемент, ці там некалькі адрозніваецца па колеры, ці нават па адценні колеру. Гэта тое, што мы заўважаем не асэнсоўваючы, і гэтым вельмі карыстаюцца дызайнеры, напрыклад, таму што нам альбо падабаецца нейкая этыкетка, ці плакат, ці там, не знаю, вопратка, альбо не. І там у фатаграфіі, калі раптам хтосьці з вас займаўся, ёсць там прынцып залатога сячэння, вось гэта таксама працуе праз гэты біялагічны, проста наш нейкі генетычны перададзены механізм
который зараз у лічбавую эпоху уплывае на тое, як мы ўспрымаем інфармацыю. І на падставе гэтага былі сфармаваныя так званыя гештальт-прынцыпы. Я тут не спынялася моцна на гэтым панятку, каб зусім не закідваць вас тэрмінамі. Але па існасці яны апісваюць, як вось гэта ўсё працуе. То есть штосьці мы аўтаматычна ўспрымаем. І я толькі на некалькі з іх, которые прынцыповыя менавіта для візуалізацыі звярну ўвагу. Гэта адзін з іх, гэта прынцып падабенства, тое, што элементы, якія падобныя па форме ці колеру, мозг аб'ядноўвае ў групу, ці вылучае іх нейкім чынам. Вось тут мы нічога не ведаем пра гэты графік, але мы бачым, што штосьці тут зорачкі, штосьці колачкі. Хутчэй за ўсё мы падумаем, што гэта нейкія дзве катэгорыі, што вось ёсць там нешта адно і нешта іншае. Дакладна так жа мы падумаем пра колеры, ці вось тут пра памер. Таму это як бы мы падышлі да першай памылкі пачаткоўца візуалізатара. Калі пачынаюць рабіць першыя візуалізацыі, людзі часта забываюць, што наша задача спрасціць і паскорыць, ім хочацца павесяліць. І таму вельмі шмат пачынаюць выкарыстоўваць колераў. Наш мозг у гэты момант пачынае думаць, што гэта там куча ўсяго чагосьці рознага. І гэта перагружае, наадварот, вашага гледача і прымушае яго разбірацца, чаму ж у нас тут 15 колераў. Таму трэба заўсёды памятаць, што колер мае значэнне ў візуалізацыі і не злоўжываць гэта. Напрыклад, выкарыстоўваць колеры толькі там, дзе гэта супер неабходна. Вось тут у нас ёсць графік, нам трэба было паказаць вельмі шмат там нейкіх краіны, у которых там змяняецца нейкі паказчык у часе, і нам трэба было вылучыць з іх насамрэч 3, а астатнія паказаць для кантэкста. І мы вось зрабілі 3 колеры такіх яркіх, на которые мы звяртаем увагі, і шэранькім астатнія, там, калі гэта інтэрактыўны графік, то тут можна яшчэ націснуць на штосьці і пачытаць, а што ж гэта за краіна. Але ў цэлым, калі б вось усе гэтыя краіны былі кожная сваім колерам, было б матросы на зебрах. Крышачку псіхалагічная атака. Наступная гісторыя — гэта якраз тое, што мозг аб'ядноўвае ў групу тое, што стаіць побач. Гэта можа менш, гэта дапамагае там, умоўна, калі у нас у візуалізацыі мы пабачым з вами пасля скатэрплот візуалізацыю, там гэта нам можа дапамагчы звярнуць увагу на штосьці, але ў гэтай частцы, ці вось у гэтай візуалізацыі мы, напрыклад, тут не малявалі ніякіх рысачак, которые там неяк злучалі гэтыя кружочкі, але мы глядзім на яе і адразу бачым, што чытаць гэта вось так вось трэба, што тут у нас нейкім чынам гэта арганізована па вертыкалі, а не па гарызанталі. Менавіта таму, што вось гэтыя кропачкі адна да адной стаяць бліжэй, чым вось так па гарызантальнай, па суседняй. І часам такія штукі працуюць супраць нас, калі мы, напрыклад, ужо афармляем сваю візуалізацыю і ставім нейкія элементы, которые адносяцца, вось, напрыклад, тут гэты загаловак, ён адносіцца да гэтага графіка, але да вось гэтага ён стаіць бліжэй, і таму мы хутчэй прачытаем яго як подпіс да гэтай карцінкі, чым як подпіс да гэтай. Гэта варта ўлічваць, і это проста яшчэ такая рэгулярная памылка, калі вось там я вучу калег новых сваіх, і яны збіраюць там нейкія візуалізацыі, вельмі проста часта чамусьці на гэтым рубяцца тое, што загаловак стаіць у адным месцы, графік у іншым, там ёсць яшчэ элементы, которые таксама датычацца графіка, і таксама стаяць недзе далёка. Часта памылка, таму я тут падкрэсліваю. Усё, што датычыцца вось аднаго графіка, яно ўсё побач мусіць у вас стаяць. Ці ёсць пытанні па гэтай частцы пра вось нейкія прынцыпы таго, чаму працуе візуалізацыя?
Ці ўсё вам было зразумела? Паставце плюсікі. Ага, штосьці не сказаць, што пасыпались плюсікі, ну штосьці ёсць. Добра. Давайце так, графічны дызайн нагадвае якраз таму, што графічныя дызайнеры, вельмі, таксама актыўна, нават актыўней за тых, хто візуалізуе дадзеныя, выкарыстоўваюць гештальт-прынцыпы. Не ўсе ведаюць, што гэта так называецца, і пра тэрмін прэтэнтыўныя атрыбуты не ўсе, ведаюць. Але, як бы вы, можа быць, калі у вас ёсць сябры і дызайнеры, зможаце іх цяпер здзівіць. Добра, калі пытанняў няма, то пагаворым пра тое, з чаго складаецца працэс стварэння візуалізацыі. Ён насамрэч вельмі падобны да любога праекту, там, які вы маглі рабіць. Пачынаецца ўсё з ідэі, што мы хочам сказаць. Пасля ёсць такі тэхнічны момант. Нам, калі ў нас няма дадзеных, мы мусім іх знайсці і крыху падрыхтаваць. Вось у гэты мы з вами паглыбімся ў пункт з ідэяй, у пункт з пошукам, падрыхтоўкай крыху менш. Я проста параю, дзе тэарэтычна можна шукаць, ці калі вы самі збіраеце, што рабіць. Але не будзем тут моцна спыняцца, каб не намагацца впіхнуць невпіхуемае. Пагаворым крыху пра сторытэлінг. Ён насамрэч супер звязаны з тым, як мы падбіраем тып візуалізацыі. Пагаворым пра тыпы візуалізацыі і крыху занудства пра аздабленне будзе напрыканцы. Так, зараз. Вось. І так, пачнем жа з ідэі. Каб сфармуляваць ідэю, таксама знаёмая, насамрэч, я думаю, шмат каму сістэма працуе, трэба зразумець, каму, што канкрэтна я хачу сказаць, і пасля ўжо прыйсці да таго, як я хачу гэта сказаць. Давайце тут мне вось ужо дакладна патрэбна будзе ваш удзел, ваша дапамога. Давайце паразважаем. Вось у вас, напрыклад, ёсць дадзеныя. Я тут 3 прыклады прывяла. Вы можаце напісаць ці сказаць чатам у голас, каму гэтыя дадзеныя могуць быць цікавы. Вось, напрыклад, сярэдняя гадавая тэмпература ў рагачове за 100 год. Рагачоўцам. Каму яшчэ? Бачу руку. Привет. Кто думает, переезжать ли в Рогачев или у кого там знакомые, близкие для, например, какой подарок подойдет по температурам, одежда? Так, гэта можа быць. Колькасць наведнікаў на сайце Белстата. Каму? Фермерам, добрая, дарэчы, версія. Каму можа быць цікавая колькасць наведвальнікаў на сайце Белстата? Цікавае пытанне. Тут можа быць камусьці цікава. Но я лічу, што тым, хто падлічвае, можа, падпіснікаў на сайце. Ну, власна, тым, хто адказвае за сайт, для каго гэта праца. Не Белсат, а Белстат. Статыстам, ну, у сэнсе супрацоўнікам. Так, каму яшчэ тэарэтычна можа быць патрэбна? Тут можа быць невідавочная гісторыя. Ну, напрыклад, яшчэ экспертам... О, бачу яшчэ руку, так? Ну, это же как издательство, правильно? Ну, Белстат — статыстычны камітэт, да? Вось яго ёсць сайт. Нет, тогда все, моя идея снята. Ну, тэарэтычна наведванне, колькі людзей ходзіць на сайт Белстата, мог бы быць цікавы мне ў часы, калі адкрытыя дадзеныя ў Беларусі ўсё яшчэ былі актуальнай тэмай, таму што гэта паказвала насамрэч узровень попыту на нейкія дадзеныя. Если бы там, калі бы бачылі, што на нейкі раздзел сайта больш ходзяць, чым на астатніх, это значыць, што гэтыя, напрыклад, дадзеныя больш запатрабаваныя. І вось нейкім такім экспертам, магчыма, таксама гэта вось сацыёлагі яшчэ кажуць. Да, то бок нейкія эксперты, которые
намагаюцца зрабіць высновы там пра тое, якімі дадзенымі людзі карыстаюцца. Каму патрэбныя ведаць, пра што каментуюць чытачы нашай Нівы? Рэдакцыі, так. Якія яшчэ будуць варыянты? Ну, гэта таксама могуць быць нейкія даследчыкі, которые там цікавяцца, што турбуе людзей, там, не ведаю, палітолагі, якія-небудзь сацыёлагі тыя ж, которые. Ну, мы бачым, што ў нас, калі мы запытваемся, хто будзе нашай аўдыторыяй, то мы нават крыху па-іншаму глядзім, што б гэтая аўдыторыя рабіла з гэтымі дадзенымі, да? Калі казаць пра так, блогеры, журналісты, да? Вось можна як бы далей папрактыкавацца, калі мы бачым там дадзенае праваду, да? Што пра гэта, што можа быць праваду цікава? Это я маўчу, таму што чакаю нейкіх, да, бачу руку. Сахарок руку подняла. Может быть, что-то про вредность воды, например, что будет, если купить фильтр в воду, как это скажется долгосрочно на здоровье? Так, тут ужо нейкія тренды. І адпаведна мы там хочам высветліць нешта пра вось якасць вады, штосьці пра гарады, можа быць, параўнаць. І кожны раз, калі мы называем тэму, ну, напрыклад, калі мы кажам, што мы хочам вось ваганне коштаў на ваду, і калі мы кажам, што мы хочам паглядзець нейкі там тренд за некалькі год, гэта будзе ў нас адна візуалізацыя. Калі мы хочам пра гарады даведацца, гэта будзе іншая візуалізацыя, да? Там, дзе гарады, відавочна, нешта пра мапу можа быць, але не заўсёды. Вось. Ці ёсць халера ў вадзе? Гэта добрае пытанне. І зараз такія часы, што глядзіш з нашымі антываксерскімі рухамі. Не буду далей заглыбляць. Старая картинка, которую я страшна люблю. Да? Калі мы ведаем, хто наша аўдыторыя і што ёй цікава пра тую ці іншую тэму, мы яе па-рознаму прадстаўляем. Я думаю, што шмат хто з вас бачыў гэтую карцінку, в залежнасці ад таго, якое медыа адну і тую навіну прадстаўляе, загалоўкі адрозніваюцца, тое самае з візуалізацыяй. Паўсюль гэта так працуе. У залежнасці ад таго, каму мы распавядаем і што мы хочам яму данесці, мы будзем з вамі пасля выбіраць візуалізацыю. Бывае наадварот. Бывае, што ў нас у саміх такая яркая ідэя, што мы хочам зрабіць там слупковую дыяграму ці там мапу ці яшчэ што-небудзь, што мы не думаем абсалютна пра тое, каму мы гэта будзем паказваць і навошта. Яны аказваюцца вось у ролі такога галуба, который запытваўся, як яму кудысьці прайсці, а па выніку яго абсыпалі семкамі. Не рабіце так са сваёй аўдыторыяй, ўсё ж такі паспрабуйце паставіць сябе на яе месца і падумаць, што ж ўсё ж такі ёй патрэбна. І вось такі як бы міні-чек-ліст перад тым, як вы пачынаеце штосьці візуалізаваць, падумаць, хто аўдыторыя. Гэта вызначыць узровень складанасці. Напрыклад, там, калі вы разумееце, што гэта нейкая непадрыхтаваная аўдыторыя, яна, можа быць, не бачыла складаных візуалізацый, вы будзеце рабіць штосьці просценькае і незамыславата, што называецца. Падумайце пра тое, дзе гэта будзе размяшчацца. Гэта вызначыць памер, то бок это вы разумееце, што вы там у вас большая частка вашай аўдыторыі сайта, напрыклад, яны ходзяць выключна там праз мабілку. Тады вам трэба рабіць штосьці маленечкае, да? І там на мабілцы, напрыклад, усялякія інтэрактыўныя штучкі могуць працаваць, то бок лепш рабіць без іх, да? Калі вы разумееце, што вас там будуць глядзець на вялікім маніторы,
то там уже можна разысціся, зрабіць дробныя нейкія элементы, каб туды трэба было тыкаць і гэтак далей. Пра тое, на якое пытанне адказвае візуалізацыя, вызначае тып візуалізацыі, мы зараз будзем у гэта паглыбляцца. І я ўжо казала, заўсёды трэба падумаць, што ў чалавека, который бачыць нашу візуалізацыю, могуць узнікнуць дадатковыя пытанні. І мы можам паспрабаваць іх прадказаць і нейкі дадатковы кантэкст даць, ці даць тлумачэнне выкіду. Тэрмін, который варта патлумачыць, калі вось мы там вернемся вось сюды, занадта далёка. Вось калі б гэта, вось тут вот мы бачым, што вот прям моцна прасядае, ці вось тут моцна ўверх ідзе, то есть штосьці, што ў дадзеных рэзка адрозніваецца ад таго, як выглядае ўсё астатняе. Гэта называецца выкідам, па-англійску яшчэ outlier выкарыстоўваецца тэрмін і так далей. І заўсёды, калі чалавек бачыць штосьці такое, у яго ўзнікае пытанне: а чаму? А чаму вось здесь тут раптам такі скачок здарыўся? І каб зрабіць нашай аўдыторыі папрасцей і цікавей часам, варта тлумачыць, чаму вось у нас тут штосьці незвычайнае. Вось, і пяройдзем, значыць, цяпер да таго, мы зразумелі, хто наша аўдыторыя, мы зразумелі, дзе мы размяшчаем, і папрактыкуемся зараз з тым, на якія пытанні могуць адказваць тыя ці іншыя візуалізацыі. Я тут зноў ж спынілася на асноўных, з которых вы хутчэй за ўсё будзеце пачынаць, калі будзеце пачынаць. Дам у канцы лекцыі будзе спасылка на больш, такі цэлы гайд, потому цэлы шмат іх насамрэч ёсць розных апісанняў таго, якія бываюць віды візуалізацыі, для чаго яны выкарыстоўваюцца. Мы зараз па самых асноўных з вами пройдзем. Хутчэй за ўсё вы бачылі гэтую дыяграму шмат разоў, кругавая дыяграма, пайчарт яшчэ па-ангельску можа называцца. І пытанне, на якое адказвае такі тып візуалізацыі, гэта з чаго складаецца цэлае. То бок у нас ёсць нейкі умоўна 100%, і ёсць некалькі часткаў, некалькіх катэгорыяў, з якіх гэтыя 100% складаюцца. Напрыклад, усе удзельнікі нашай лекцыі, гэта там, колькі у нас чалавек зараз. Усе удзельнікі гэта 100%. Хтосьці з вас слухае зараз нас з Беларусі, хтосьці слухае там з Польшы, хтосьці з Літвы, хтосьці з Грузіі. І вось гэта адсотак, колькі з якой краіны, гэта будуць вось гэтай долі гэтага пайчарта. Што важна памятаць? Гэтая візуалізацыя, яна мае даволі абмежаванае выкарыстанне. Яе задача паказаць збольшага проста агульную карцінку, так прыстрыляцца, як гэта прыкладна выглядае. Не варта рабіць, калі мы маем там больш за 5 катэгорый, і мы хочам паглядзець велічыню гэтых катэгорый. Не варта і выкарыстоўваць, калі у нас больш за 5 гэтых катэгорыяў. Ёсць вось такая, напрыклад, альтэрнатыва, яна называецца trimap, калі мы таксама паказваем часткі цэлага, але не колам. Чаму? Але калі мы ўсё ж такі хочам рабіць вось такую кругавую дыяграму, да, это хорошо, што у кагосьці шок-контент здараецца, вельмі цешыце. Вось, калі мы ўсё ж такі хочам рабіць вось такую кругавую дыяграму, можна проста тое, што незначнае, калі у нас там ёсць некалькі катэгорый, которые там 30, 40, 50, 20%, ўсё астатняе дробнае там, мы іх можам аб'ядноўваць у іншыя і паказваць такім чынам. Чаму ўсё ж такі нам не пераключаецца? Калі мы намагаемся там 100-500 катэгорый паказаць у пайчарце, то у нас атрымліваецца вось такая trimap. Вы пабачыце ўсе гэтыя назвы, і я trimap нават не ведаю, як перакладаецца на нейкую там на беларускую ці рускую мову, таму што
большасць літаратуры, на жаль, чытаю пра гэта па-ангельску. Вось. І, уласна, калі мы намагаемся вось такую вялікую колькасць катэгорый загнаць у кругавую дыяграму, атрымліваецца так вот весела, але нічога не зразумела. Скажыце, калі ласка, ці вам зразумелы тэрмін катэгорыя? Паставце плюсик, калі вы разумееце, што я... Калі вы не разумееце, то прям скажыце, я паспрабую гэта не парафразіраваць. Мінусікаў пакуль няма, значыць, не будзем спыняцца на гэтым. Працягваючы пра дрэнныя практыкі. Калісьці Microsoft Excel зрабіў такую дрэнную паслугу всім візуалізатарам. Ён прыдумаў, што можна рабіць 3D-пайчарты, і яны вельмі надоўга прыжыліся. Зараз нібыта ўжо попускае больш-менш, все даведаліся, што і трэба так рабіць, але часам все адно здараецца. Чалавечае вока вельмі дрэнна параўноўвае плошчы. І калі мы робім такія вось пірагі, нам вельмі цяжка реально сказаць, вот это вось яно больш за гэта ці менш, ці аднолькавыя, ці там вось гэтыя дзве штукі параўнаць. І в цэлым, зноў ж, мы парушаем такім чынам прынцып візуалізацыі, што найменшымі візуальнымі сродкамі нам трэба перадаць максімум інфармацыі. Тут у нас атрымліваецца не так шмат інфармацыі, вельмі вялікім расходам чарніла мы перадаем. Калі ў нас вось тую ж самую інфармацыю нашмат эфектыўней часта перадаць тым, што называецца слупковай дыяграмай ці барчартам. Яны бываюць вертыкальныя і гарызантальныя, і яны адказваюць на пытанне, вось калі ў нас вось такі, гэта вертыкальны барчарт. І ён хутчэй вось будзе адказваць на пытанне, як нешта змянялася ў часе. Калі ён будзе... Чамусь у меня згубілася, напэўна, тут карцінка была яшчэ адна. Гарызантальнага барчарта, но мы на яго яшчэ паглядзім. Калі гэтыя слупочкі вось так адзін пад адным, а не паралельна будуць ляжаць, то гэта будзе гарызантальны барчарт, і ён хутчэй можа нам паказаць, хто лідар, хто адстае, параўнаць між сабою якраз некалькі катэгорый. З барчартамі менш, больш з лінейнымі графікамі, з наступным нашым тыпам графікаў, важны панятак восі. Ці памятаеце вы яшчэ са школьнага курса матэматыкі, што такое восі коаардынат? Можна паставіць плюсікі. Вот. Так, супер. Калі памятаеце, вось для гэтых візуалізацый двух наступных, пра которые мы будзем гаварыць, восі вельмі важныя. Значыцца, што важна яшчэ тут сказаць пра вертыкальны барчарт? Вось такі вось, як тут. Ён выкарыстоўваецца, калі ў нас ёсць адзін паказчык. Напрыклад, колькасць людзей, которые прыходзяць на лекцыі віртуальнага універсітэту. Чалавек, адзінка вымярэння, которое непадзельнае. Не можа быць там, што на нейкую лекцыю прыйшло там 30 з паловай чалавек. Тэарэтычна, канешне, можа, калі хтосьці паралельна заліпае ў серыял, але намінальна не. І вось калі мы глядзім на змяненне ў часе такіх адзінак, которые непадзельныя, мы хутчэй за ўсё будзем выкарыстоўваць вось такі вось барчарт вертыкальны. Пра тое, што гарызантальны, калі некалькі катэгорыяў, ужо сказала, можа быць накапленнем, вось ён якраз тут паказваецца. Калі мы мала таго, што хочам паглядзець, як там штосьці ў часе змянялася, ці там як у нас катэгорыі параўнаць паміж сабою, мы яшчэ маем, напрыклад, там падкатэгорыі унутры, і мы можам вось так колерамі іх размяжоўваць. З колерамі, зноўку ж, трэба быць асцярожнымі, каб не получылася вось так. Трэба мець нейкую меру. Вось, там апошні пункт у мяне быў яшчэ пра сартыроўку.
што вот мы зрабілі такі барчарт, у нас тут нейкія розныя назвы катэгорый, ну, саб-катэгорый нейкіх тавараў, і у нас задача іх параўнаць, і калі мы вось так вось на іх глядзім, то ну цяжкавата таксама. А калі мы зрабілі вось такую сартыроўку, прычым у нас там, напрыклад, ёсць задача паглядзець, хто не дацягвае вось гэта чырвоненькае, это тое, што называецца рэферэнснай лініяй, бо гэта нейкі паказчык, да якога мы хочам дасягнуць якога. І вось у нас тут на гэтай васі ляжаць продажы, а тут лежаць катэгорыі. І нам важна ў першую чаргу пабачыць катэгорыі, которые не дацягваюць там вось да 100 000 даляраў там за месяц ці за дзень, не ведаю. І калі мы робім вось такую сартыроўку ад меншага да большага, і мы адразу бачым, на каго нам трэба звярнуць увагу і паглядзець, што там адбываецца. Вось, таму сартыроўка ў барчартах вельмі карысная і важная штука. Знову ж пра дрэнныя практыкі, барчартам дакладна так жа 3D замінае, як і пайчартам. Увогуле 3D гэта лішняе, калі вы не архітэктар, ці там дызайнер інтэр'ераў, который робіць 3D-візуалізацыю, як будзе выглядаць новы інтэр'ер. Вось там 3D да месца. Калі вам трэба 5 слупочкаў паказаць, 100% 3D будзе не да месца. Вось, наступны графік – гэта лінейны графік. Ён такі даволі просты, нават шмат нюансаў тут няма. Ён проста паказвае, што ў нас штосьці змянялася ў часе. І вось я казала пра тое, што слупкамі мы паказваем штосьці, што не можа быць падзеленае, то лінейны графік падыходзіць да таго, што можа быць падзеленае. Ну, напрыклад, у нас тэмпература, яна змяняецца паступова, да? То бок ці там кошт, ён там ёсць 1 рубль, а ёсць 1 рубль 5 копеек, там 1 рубль 6 копеек, то бок у нас ёсць нейкая велічыня, которую мы можам там, которая вельмі паступова змяняецца. Не можа быць так, што сёння, вось калі у нас з колькасцю людзей, там сёння прыйшло 15 чалавек, завтра прыйшло 20 чалавек. Не было ніякага прамежутка, што вот гэтыя людзі неяк паступова павялічваліся. То калі мы кажам пра тэмпературу ці там кошт, гэта паступова можа павялічвацца. Даволі складаная думка, як правіла, ці вы улавілі, што я тут маю на ўвазе? Можна пазадаваць пытанні. Калі пытанняў няма, то зноўку ж пра тое, чаго варта пазбягаць вясёлых макаронаў, калі у нас вось так вось всё рознакаляровенька, але как-то вельмі цікава, нічога не зразумела. Як можна пазбягаць? У нас ёсць вось знову ж некалькі катэгорыяў, которые мы паміж сабой параўноўваем. Мы можам ўсё ж такі нашаму гледачу прапаноўваць фокусавацца і абіраць там, напрыклад, параўнаць адну катэгорыю з нейкай сярэдняй велічыной. Ці там можам ужываць фільтр, дзе мы выбіраем толькі там 2 ці 3 катэгорыі. Мы можам, ужо бачылі мы з вами гэты падыход, калі нам ўсё ж такі важна паказаць вось нейкі кантэкст, але тое, што нас цікавіць, мы робім каляровым, а астатняе ўсё шэренькім. Вось тут я шэренькім яшчэ святлейшы зрабіла, чым ён тут ёсць. І, ну, але таксама такое можа быць, калі нам прям важна бачыць вось нешта асноўнае на фоне нейкага кантэкста. Вось, тут у меня таксама мы бачылі на шэренькім, магчыма, бачылі на шэренькім падказка пра тое, што для гэтага графіка таксама важна пра вось. Чаму? Тут у нас ёсць важная штука пра кропку нуля. В цэлым для вертыкальных барчартаў гэта таксама працуе. Вот тут мы бачым, што вось пачынаецца з нуля там і да 110. І вось у нас наш паказчык, который змяняецца цягам часу, ён практычна не змяняецца, гэта практычна прамая лінія. Але калі мы прыбярэм кропку нуля і наедзем, і вось бачыце, тут у мяне ўжо з 55 пачынаецца там да 60, і тут у нас уже не такая роўная лінія, як была на папярэднім графіку.
Гэта такая как бы адначасова добрая і дрэнная практыка ў візуалізацыі прыбіраць кропку нуля і вось як бы наязджаць на кавалак графіка. Добрая яна можа быць у тых выпадках, калі ў нас сапраўды нам вельмі важна самае маленькае ваганне пабачыць, як, напрыклад, там тэмпературы. Дрэнная яна можа быць, калі мы адмыслова маніпулюем нашымі гледачамі. У навінах такое перыядычна здараецца. Калі ў нас там на 0,01% штосьці там упала, а вось такім вось наездам мы робім так, нібыта там всё, рынок абваліўся, грэчка скончылася недзе ці яшчэ што-небудзь. Гэта, на жаль, выкарыстоўваецца як бы як у добрых мэтах, так і ў дрэнных мэтах. Таму заўсёды звяртайце ўвагу, калі вы бачыце нейкі графік, на которым штосьці абвалілася неверагодна, ці ў іх вось гэтая вертыкальная вось пачынаецца з нуля ці не з нуля. Яшчэ адзін тып візуалізацыі, про который хочется сказаць, я правда не памятаю, ці я знайшла, ну ладно. Гэта скатэрплот. Мы яго бачылі на пачатку нашай візуалізацыі, нашай прэзентацыі. Зараз я яго яшчэ раз пакажу. Вось гэта быў скатэрплот. Ён нам паказвае, ці ёсць нейкая карэляцыя паміж двумя велічынямі. І, напрыклад, вось палажэнне там такое, нам паказвае, што ну, ці там тут нідзе мы не бачым карэляцыю, умоўна кажучы. Ну, калі б у нас вось гэтыя ўсе колы стаялі вот так вот па дыяганалі, выбудоўваліся, мы б казалі, што вось калі ў нас павялічваецца вось гэтая велічыня, то павялічваецца і гэтая велічыня. І маглі б, напрыклад, сказаць: окей, каб павялічыць там адну велічыню, нам трэба павялічыць іншую, тады ў нас вот тут вот нейкія паказчыкі палепшацца. Напрыклад, чаму я ўвогуле вырашыла, гэта складаны графік, ён адносіцца да навуковых, і, напрыклад, у бізнесе мы даволі рэдка яго прапануем сваім кліентам, калі яны не падрыхтаваныя да яго маральна. Але проста хацелася з вамі пагаварыць пра пытанне карэляцыі, таму што таксама гэта з катэгорыі традыцыйных памылак у такім масавым успрыманні дадзеных інфармацый. Вось это папулярны жанр, который называецца там смешныя карэляцыі, калі людзі вось так параўноўваюць любыя там нейкія дзве велічыны і кажуць, што вось гэта змяняецца і гэта змяняецца. Гэта значыць, што яны адна ад адной залежаць. І вось сярод візуалізатараў узнік такі жанр, мы бярэм нейкія рандомныя велічыні. Вось тут гэта папулярнасць першага імя Кензі і УФО сігнала ў штаце Паўднёвай Дакоты. І вось мы бачым, што ёсць карэляцыя, ёсць. І гэта з аднаго боку, праўда, смешна, але часта людзі так сапраўды робяць такія высновы, можа быць, не настолькі відавочныя. Трэба заўсёды памятаць, ёсць у статыстыцы такі выраз, па-ангельску ён як бы гучыць прыгажэй, correlation is not causation, то бок карэляцыя, нейкая сінхронная змена чагосьці, не азначае прычынна-следкавую сувязь. Заўсёды трэба паглядзець глыбей. Так, ці ёсць па тыпах графікаў? Я толькі на асноўных спынілася графіках і тых графіках, дзе вось такія гісторыі могуць быць з маніпуляваннем у інфармацыйнай прасторы. Можа быць, у вас ёсць пытанні пра нейкія іншыя тыпы графікаў, вам не зразумела, як іх выкарыстоўваць. Давайце зараз пра гэта пагаворым. Нема пытанняў, мне сігналізуюць. Добра. Тады пагаворым, вось што мы зрабілі. Мы прыдумалі ідэю, зразумелі, для каго мы робім, што мы хочам сказаць гэтаму чалавеку, што яму будзе цікава. О, да, гэта было.
Ёсць яшчэ, ну ладно, ёсць яшчэ асобны раздзел пра назвы візуалізацыі, усялякія смешныя, напрыклад, яшчык з усамі, а, но это уже как-то бонусам будзе. Вось мы з вами прыдумалі для каго, што мы хочам паказаць, якое пытанне, на якое пытанне мы хочам адказаць для гэтага чалавека, падабралі візуалізацыю пад гэтага, яна гатовая, і важна не забыць афармленне. Важна не забыць загаловак візуалізацыі. Гэта тое, што рэгулярна забываюць, ці робяць яго незмястоўным. Там просто статыстыка грузаперавозак, усё, да? А хаця можна было б там вынесці яшчэ нейкага аналітычнага зместу і сказаць, што там за апошні год там колькасць грузаперавозак там зменшылася ці павялічылася, ці яшчэ што-небудзь. Варта падумаць, што вы ўсё ж такі хочаце сказаць, дапамагчы сваёй аўдыторыі зразумець тое, што вы паказваеце на візуалізацыі. Легенда — гэта таксама такі прафесійны сленг, но ён абазначае, што значаць колеры. Яно можа быць па-рознаму выглядаць. Вось як тут, напрыклад, проста у тэксце адразу сам тэкст так акуратненька пакрасілі тымі ж колерамі, якія ўжываюцца на візуалізацыі. І калі мы бачым чорны колер, гэта значыць, што вось гэты паказчык у параўнанні з папярэднім годам вырас. І мы гэта вось тут і бачым таксама, што вось гэтая рысачка — гэта значэнне папярэдняга года, сам гэты бар — гэта значэнне цяперашняга года. І нам не трэба звяртаць увагу на гэты паказчык. З ім усё добра, ён вырас. Мы яго делаем чорненькім ці шэранькім. А вось тут вось паказчык знізіўся ў параўнанні з мінулым годам, і мы яго вылучаем, паказваем яркім колерам. І пры тым, што гэта там розныя штаты, мы не расфарбоўваем тут розныя штаты рознымі колерамі. Наша задача паказаць, што вось тут значэнне пагоршылася, звярні ўвагу. І мы — это адзінае месца, дзе мы тут выкарыстоўваем яркі колер, і мы тлумачым, што ён значыць. І, уласна, ў легендзе якраз вось гэта тлумачэнне, што такі-то колер значыць то-то. Кантэкст. Вось тут, на гэтым графіку, мы бачым кантэкст, напрыклад, што якія гады мы параўноўваем, да? Што мы там параўноўваем 17-й год з 16-м. Ці мы вось тут вось, не ведаю, наколькі вам бачна, но тут пад гэтым паказчыкам ёсць кантэкст таго, што сярэдняе ў такім-то годзе значэнне гэтага паказчыка было такое. То бок мы паказваем нашаму гледачу нейкую лічбу, і яму трэба зразумець, а гэта добра ці дрэнна. Мне трэба зараз штосьці рабіць, калі я бачу гэтую лічбу, ці не. Ну, умоўна, калі я там нейкі супрацоўнік, который бачыць гэтую, я, натуральна, больш праз такія бізнесовыя прыклады, але там у сябе не ведаю, у банкаўскім дадатку вы таксама можете пабачыць, што я там у гэтым месяцы больш патраціла. У вас там можа чырвоненькім падсвечвацца, што вось тут вы больш выдаткавалі, чым мінулым месяцы. Ці, наадварот, ашчадзілі, і там тады зелёненькім. Вось. Гэта пра кантэкст, пра тлумачэнне выкідаў я ўжо казала, так, што калі ў нас штосьці яўна будзе выклікаць пытанне, чаму гэта паднялося ці вырасла, то лепш зрабіць там нейкую зносачку і патлумачыць. Пра восі, тое, што я тут хацела сказаць, гэта тое, што яны мусяць быць падпісаныя. Вельмі часта бывае такое, што ў нас вось і абсалютна незразумела, гэта там гады, ці гэта кіламетры, ці яшчэ што-небудзь. Перыядычна забываюць пра такія рэчы, але трэба памятаць, што у вас усе элементы падпісаныя і ўсе зразумелыя, што гэта. Значыць, такое крыху адступленне, просто таму што тут не буду многа казаць пра тое, адкуль браць дадзеныя. Я, на жаль, не ведаю, адкуль вы, да, чым вы займаецеся, но ўжо не будзем гэта, напэўна, паглыбляцца, але
калі вы там з НДА, напрыклад, ці з медыа, ці нават там як проста прыватна шукаеце нейкія рэчы, нягледзячы на то, што наш Белстат ўсё яшчэ дакладней, чым далей, тым меней дадзеных публікуе, але ўсё яшчэ гэта робіць і штосьці там можна пабачыць. Пры гэтым не толькі ў Беларусі ёсць Белстат, ёсць і там польскія статыстычныя камітэты і розныя ўвогуле дзяржаўныя установы, яны публікуюць тую ці іншую статыстыку. І гэта звычайна бясплатна, і хутчэй за ўсё яно ўжо ў больш-менш прыстойным выглядзе, ў больш-менш прыстойных таблічках, і гэта можна карыстацца. Бо калі вы, напрыклад, там проста хочаце папрактыкавацца, вы можаце зайсці і там штосьці знайсці. Сайты НДА таксама могуць быць, ну вось я дакладна ведаю, што там беларускі ёсць камітэт, напрыклад, ён публікуе нейкія дадзеныя там, калісьці эколагі штосьці публікавалі. На сайтах НДА могуць быць нейкія дадзеныя, которые яны збіраюць самі. Альбо вы можаце збіраць самастойна, вы можете правесці апытанне, ці вось, напрыклад, калі вы записываліся на гэтую лекцыю, вы пакідалі нейкія свае кантакты, і вы пакідалі гэта такі цынічны, как это, у меня есть адказ на гэта. Тут Лана просто написала, што ёсць падман, ёсць вялікія падманы, ёсць статыстыка. А ёсць выраз all models are wrong. Усе мадэлі неверныя, але пэўныя з іх карысныя. І вось я хутчэй на гэтым баку, тое, што так, калі мы збіраем дадзеныя, шмат што можа пайсці не так. І, уласна, пра гэта мой наступны слайд. То бок, калі вы карыстаецеся чужымі дадзенымі, варта добра разумець, хто іх збірае. Калі вы там бярэце дадзеныя Белстата, вы разумееце, што, ну, хутчэй за ўсё яны хочуць што-то там падкруціць, каб выглядала палепш. І, можа быць, іх трэба параўнаць з кімсьці яшчэ, там, з Белстатам суседняй краіны, умоўна кажучы, калі гэта такія дадзеныя. Ці там паразмаўляць з экспертамі і запытацца, ці гэта падобна на праўду. Вось. Калі, ці нават калі там гэта, напрыклад, вынікі апытання, которое праводзілі там хтосьці з НДА, таксама варта зразумець там, ці калі не напісана, удакладніць, якія задачы перад гэтым апытаннем ставіліся, таму што гэта будзе ўплываць на тое, як задаваліся пытанні, якія пытанні задаваліся і колькі іх задавалася. Таму што, ну, напрыклад, калі была мэта там зачапіць нейкіх выпадковых людзей, которые наўрад ці там на нейкую анкету захочуць шмат часу траціць, то ім будуць задаваць штосьці вельмі простае і вельмі мала пытанняў. Калі ўжо гэта нейкая там аўдыторыя, которая лаяльная вельмі моцна, там уже могуць пра нешта такое больш складанае, долей распытвацца і гэтак далей. Калі вы самі вось такім, зноў ж, калі вярнуцца да прыклада пра рэгістрацыю, вось вы рэгістраваліся сюды, вы там пакідалі там нейкія свае кантакты, вы пакідалі свой горад, у якім вы жывеце, і там штосьці яшчэ. І вось ужо такім чынам мы сабралі нейкія дадзеныя. Да? І пры жаданні іх пасля можна аналізаваць. Але калі вы такім чынам збіраеце дадзеныя праз нейкія анкеты, то варта памятаць, што чалавек, што яго адрознівае ад астатняга света, хаця я тут, напэўна, наадварот яднае, чалавек робіць памылкі. Калі вы самі збіраеце дадзеныя, улічвайце, што чым менш ручкамі хтосьці вводзіць, тым менш вы пасля змарнуеце часу на тое, каб гэта выкарыстоўваць, на чыстку дадзеных. Вось, таму, калі робіце нейкія формы, лепш прыдумайце там 3 опцыі, якія выбраць. І ладна, калі думаеце, што можа быць штосьці яшчэ можна дабавіць там опцыю іншыя, але вось проста, каб людзі ўвесь час запаўнялі самі вакенцыі, гэта бяда. Вось. Ну і зноў ж, зараз, калі мы збіраем нейкія дадзеныя ў людзей, варта памятаць пра бяспеку, пра тое, што асабліва з асабістымі дадзенымі,
што не трэба перабольшваць з тым, колькі вы збіраеце дадзеных пра людзей, і галоўнае, як вы іх пасля захоўваеце. Так, что-то я тут... Это мусіла быць... Да, прабачце. Гэта я крыху перапутала слайды, відаць, што это в апошнім. Вот это яшчэ кавалачак пра афармленне. Гэта кавалачак пра афармленне, калі мы кажам пра шрыфты і подпісы, нейкую велічыню элементаў. У візуалізацыі памер мае значэнне. Тое, што самае галоўнае, самае вялікае, тое, што там менш важнае, яно самае малое. То бок, калі у вас ёсць загаловак, ён будзе самы вялікі, падзагаловак крыху паменш, подпісы, там, асей і гэтак далей, яшчэ менш, і нейкія зусім настаткі на палях, там, то яны яшчэ менш. Так, зараз я перайду у іншае вакно. І пока я пераходжу, скажыце, ці ёсць у вас пытаннічкі. Калі пытаннічкаў няма, да? Ёсць такое невялічкае пытанне, але гэта, ну, такое, як не пытанне, гэта больш такі запрос на думку, таму што вось я ведаю, што калі збіраеш дадзеныя праз Google форму, у іх таксама ёсць там такая магчымасць умоўнай візуалізацыі таго, што потым атрымалася. І ўвогуле, вось гэта візуалізацыя, якую паказвае Google, она ок ці не ок? Таму што вялікая спакуса ёсць, ну, у мяне асабіста ўзяць і наўпрост гэтую дыяграмку так прынтскрін і ўставіць гэтыя дадзеныя і больш нічога не рабіць. Але я ніколі не рэфлексавала, я не думала пра тое, ок, гэта для ўспрымання, ці не ок. В целом залежыць ад вашай мэты, да? Калі вы просто хочаце вось так на слайд памясціць для там сваіх калег, скрын зрабіць нармальна. Да, в целом там, ну, нейкіх прям памылак Google формы не робяць, калі візуалізуюць дадзеныя, і нейкія базавыя візуалізацыі, ну, это ж не толькі ў Google формах, это ў цэлым у Google Sheets дазваляюць, як і той же Excel, рабіць нейкія базавыя візуалізацыі. Яны вельмі абмежаваны па сваіх магчымасцях, але калі нам трэба зрабіць звычайны барчарт, чаму я яго і паказвала, да, што это з таго, што практычна любы інструмент, который прапануе вам візуалізацыю, ён прапануе вам зрабіць гэты графік. І ўжо, мне падаецца, не засталося інструментаў, которые з гэтым рэальна касячаць. Вось. Так што вот такое. Бачу руку. У меня, я вспомнила, есть ли отличие при использовании круговой диаграммы и пончика? Нема абсалютна. Так, зараз, напэўна, трэба паказаць, што маецца на ўвазе пад пончикам. Ну, ці не буду. Вот калі у нас тут внутры будзе дзірачка, гэта ўжо будзе называцца пончикам за свой выгляд. Да, в народе пончик. Пончики лічацца крыху больш элегантным рашэннем, просто што як бы не ўсе там аўтаматычныя элементы, простыя такія інструменты візуалізацыі дазваляюць іх будаваць. Часта ўнутр пончика зручна змясціць, а колькі ў нас 100%, да, то бок калі мы вось нашу групу тут разбівалі па геаграфіі, то ў пончику можна было б змясціць, што у нас тут 15, там, колькі нас там чалавек прыйшло. Да? І мы ўжо яшчэ больш кантэксту мела б. Здзіўлены эмоджи, гэта пра што? Я просто не... Ну, это очень логично. Мне кажется, я такого не встречала. Поэтому я такая, вау, да, логично, круто, здорово. Просто... Да, не, насамрэч даволі часта сустракаецца, в цэлым, як бы, прафесіяналы ад візуалізацыі дадзеных, яны больш пончики любяць, чым такое. Вось, но это ўжо, як бы, крыху прасунуты ўзровень, скажем так. Вось. Добра, яшчэ пытаннічкі? Калі нема, то тады зараз пакажу вам два інструменты, которые з аднаго боку бясплатныя, а з іншага боку дазваляюць зрабіць розныя цікавыя рэчы.
Першы інструмент гэта Data Wrapper. Спасылачка таксама у вас гэта будзе. Я зараз вас правяду ў ім па такіх базавых кроках. Да? Для таго, каб ім карыстацца, не трэба абсалютна там ставіць нічога усталёўваць на кампутар. Вы гэта ўсё можаце рабіць у вэбе. Для гэтага вам проста вось тут трэба залогініцца. Это вось галоўная старонка сайта. І вы просто логініцеся сюды, выбіраеце, якім спосабам. Я там люблю, так, ён мне ўжо просто запомніў мой e-mail. Ну, вы зразумелі, я спадзяюся, і пабачылі, і в цэлым там не вельмі складаная гісторыя. І вось, калі вы залогініліся ці стварылі аккаунт, вы потрапляеце на такую старонку, дзе альбо падсвечваюцца там тое, што вы ўжо рабілі, ці тут будзе пуста, калі вы нічога не рабілі. Для таго, каб зрабіць новы графік, у вас вось тут ёсць такая кнопачка стварыць. На жаль, інструменты усе для візуалізацыі, ну, практычна ўсе па-ангельску. Як это пасля таго, як пачаліся санкцыі і шмат якія інструменты сышлі проста з тэрыторыі СНД, крыху больш стала развівацца рускамоўны сегмент, там Яндекс робіць нейкія свае. Яндекс пакуль мала што умее, бо зрабіць такі інструмент даволі складана, але з усіх там расійскамоўных варыянтаў адзін з самых прасунутых, але ўсё ж такі я вось гэтай раю гісторыі, калі ўжо зусім вам цяжка, вам трэба будзе зрабіць візуалізацыю і вы не дадзіце рады па-ангельску, можете напісаць і запытацца, так, ваше нейкае пытанне. Ну да, вось падказваю, што старонку можна перакладаць у браузер. Ну, карацей, вось, напрыклад, мы хочам стварыць нейкі графік. Гэта у нас чарт. Я клікнула, перайшла, і тут бачна, вось яны таксама вельмі добра ўсё візуалізуюць, што у нас чакаюць 4 крокі наперадзе. Для пачатку нам трэба падлучыць нашыя дадзеныя. Тут мы альбо можам проста скапіраваць, калі у нас маленькая таблічка, вы проста яе вылучаеце ў гугле, вось сюды тыкаеце і вставляеце. Гэта мы просто загружаем файл, які ў нас на кампутары ёсць, ці можам там падлучаць Google табліцы таксама і гэтак далей. Не буду зараз на гэта акцэнтавацца, хачу скарыстацца вось гэтай гісторыяй, которая дазваляе пагуляцца з рознымі тыпамі графікаў. Гэта і вам таксама раю паглядзець, як гэта працуе, а галоўнае, што так як Data Wrapper гэта такі, ну, скажем, не надта моцны інструмент, ён даволі просты, і ў ім ёсць такія абмежаванні, што, напрыклад, каб зрабіць той ці іншы графік, нам трэба мець пэўную структуру дадзеных. То бок наша таблічка мусіць выглядаць пэўным чынам. І вось тут вы можаце паглядзець, як. Калі вы хочаце вось lines, да, гэта наш лінейны графік, который мы бачылі line chart. І вось калі я клікнула зараз сюды, я хочу пабудаваць лінейны графік, і вось тут мне паказваецца, як мусіць выглядаць моя таблічка. На гэтым вакне яшчэ для непаглыбленых будзе незразумела. Калі я клікну наступнае, вось я ўжо пабачу больш знаёмую таблічку, которая нагадвае мне Excel, дзе там ёсць подпісы нейкія слупкоў. Тут у нас дата, а тут, значит, там нейкія статыстыка па выкарыстанні розных браузераў. І вось мы, значит, яе бачым. І калі гэта мы з вами на другім кроку, который просто нам дазваляе пабачыць, што наша таблічка з ёй усё ў парадку, і нам там не трэба з ёй нічога рабіць. Калі штосьці трэба рабіць, напрыклад, вось зараз тут ёсць такое тлумачэнне, да, што колер абазначае, як разумее там ты ці іншыя лічбы наш інструмент. Калі сіненькі, то ён разумее, што гэта лічба.
Калі зелёненькія, то ён разумее, што гэта дата. Калі чорненькі, то ён разумее, што гэта проста словы, нейкі тэкст, а калі чырвоненькім, то значыць ён бачыць нейкую памылку. Ну, вось тут мы бачым як бы ідэальную сітуацыю, калі у нас все окей. Мы гэта праверылі, калі, напрыклад, мы бачым, што, ну, напрыклад, вось тут у нас дата, а ён бы яе падсвечваў якім-небудзь чорненькім, да, то мы б вось так сюды наверх, там, дзе у нас ABCD, мы можам клікнуць і падказаць яму, што бач, гэта як нешта іншае. Там, як тэкст. Вот ён нам змяніў гэта на тэкст. Але я вярну на дату. І тут же, напрыклад, калі ў мяне ёсць нейкія лішнія рэчы, которых я не хачу бачыць у сваёй візуалізацыі, можна зрабіць схаваць з візуалізацыі. Нічого хаваць не будзем пакуль што. Вот вы паглядзелі, што тут ўсё выглядае нармалёва, і націснулі апрацаваць. Так як гэта у нас дэманстрацыя таго, як можа выглядаць лінейны графік, то вот у нас адразу лінейны графік і пабудаваўся. Гэта дадзена зараз не надта падыходзіць для іншых тыпаў візуалізацыі, магу падтыкаць крыху. Ну, в целом, вот это яшчэ больш-менш добра. Вот глядзіце, тут ёсць якраз добры прыклад таго, што калі ў нас гэта все в адным графіку, то мы маем шмат розных колераў. Прычым вот як бы тут аўтаматычны інструмент, ён нас шкадуе і робіць адценне аднаго, а не шмат розных. Але мы можам вось яшчэ ўжыць такое, ён называецца тут як multiple lines. Яшчэ можна сустрэць тэрмін small multiples. Это калі ў нас вось такіх маленькіх графічкаў вось так некалькі штук малюцца. Гэта добрае выйсце, калі трэба паказаць адначасова дынаміку па вялікай колькасці катэгорыяў. Вось. І уласна, калі вы там не хочаце супермоцна разбірацца, але вы разумееце, што вы хочаце зрабіць лінейны графік, і вы хочаце, вось там, вы разумееце, якія ў вас пераменныя, то вы проста можаце зайсці, вось паглядзець, што як мусіць выглядаць таблічка, калі мне патрэбны лінейны графік. У мяне мусіць быць дата, і ў мяне мусіць быць там кожная мая катэгорыя і паказчык, вось так, вось гэтыя дадзеныя мусіць размяшчацца. І пасля вы падключыце гэтую таблічку, і вось так літаральна в в пару клікаў вы атрымаеце візуалізацыю. У чым мінусы, што калі, напрыклад, я тут паглядзела, не, ўсё ж такі я хачу не лінейны, я хачу там барчарт зрабіць, то Data Wrapper так не ўмее. Ён робіць вот такую незразумелую фігню. Таму што проста дадзеныя для гэтага тыпу графіка у Data Wrapper менавіта трэба пакласці па-іншаму. Вось. То бок тут штосьці можна хутчэй, штосьці можна павольней зрабіць з ім. Так, а яшчэ ён пасля робіць вось такую штуку, ну, гэта можна паправіць, паменшыць просто степень. То есть тут унізе вы можете задаваць памер. Якая вышыня і шырыня, бачыце, ён мне там аўтаматычна штосьці накруціў, а я магу яму сказаць, што зрабі мне там вось такога памера. І вось ён змяняе памер гэтага графіка. Ці я магу сказаць, зрабі мне пад кампутер, ці зрабі мне пад тэлефон, ці пад планшет. І ён гэта правярае, плюс яшчэ, што важна, ён можа правяраць на, як гэта па-руску, падкажыце мне, праверка на тое, ці будзе вось гэтыя колеры зразумелыя тым, хто колераў там пэўных не адрознівае, да? Прычым мы ведаем, што там розныя могуць быць асаблівасці з успрыманнем колераў, і мы можам тут зрабіць нават такую праверку, і ён бачыць, як крыху мяняе нашы адценні. То бок нават пра такія рэчы ён думае. Вось, калі мы тут засталіся задаволеныя з гэтым, мы можам працягнуць.
А, Тут такие настройки, которые мы можем подкручивать таксама крыху, але па вялікім рахунку зараз нам няма чаго падкручваць. Да? Мы можем вось зараз у нас на гарызантальнай асі дата, і в цэлым у нас няма нейкага іншага поля, которое падышло б да гэтага тыпу графіка і гэтага і ілюстравання на гэтай асі. Таму тут мы зараз нічога не змяняем, але ў цэлым як бы таксама тут ўсё даволі зразумела. Не буду пакуль што спыняцца на гэтым, проста каб вас ужо зусім не загрузіць. У Data Wrapper ёсць свая акадэмія, і там можна ўсё глядзець. Калі там штосьці вам не зразумела, то пісаць. Да, людзі з дальтанізмам, да. Не бачыла гэты каментар. Вось, задаваць пытаннячкі там можна праз нейкія чаты, ну, ў сэнсе, што калі вы там пазней будзеце з гэтым работаць, вы можете задаць мне нейкія пытанні, як штосьці падкруціць. Вось мы, напрыклад, падкруцілі ўсё, што мы хацелі, і пасля мы з вами можам публікаваць. Мы можам публікаваць як PNG файл, а можам гэта вбудоўваць. Зараз глядзім. Вот я написала, клікнула публікаваць, і у мне сразу ёсць спасылка. Гэтая спасылка открывае на самім сайце Data Wrapper, то бок я магу просто вам яе там кудысьці даслаць, калі мне толькі гэта патрэбна. Я магу ставіць гэта ў сайт с этим сайфреймом. Ну, альбо я магу просто скачаць гэтай карцінкай, і тут таксама крыху паднастроіць магу выгляд гэтай карцінкі і яе спампаваць. Вось, гэта што датычыцца Data Wrapper. Тут вот прям зусім всё, ну, трэба як бы на этапе падрыхтоўкі крыху падкарэктаваць. Але пасля фактычна ў 2 кліка. Ёсць яшчэ цудоўны інструмент, з которым я якраз працую. Гэта табло паблік. Ну, увогуле табло. Гэта такі з навуковых колаў вырашшы інструмент для візуалізацыі дадзеных. Ён выкарыстоўваецца ў тым ліку і для апрацоўкі вялікіх дадзеных, і там вялікімі карпорацыямі, і так далей, але адначасова у яго ёсць сваё большое камьюніці, свая супольнасць, которая існуе вакол публічнай версіі прадукта. І гэтая публічная версія табло, яна па функцыянальнасці абсалютна такая ж, як і камерцыйная. Адрозненне толькі ў тым, як бы, да якіх крыніцаў можна падключаць. Бо калі вы публічнай версіяй карыстаецеся, вы просто можете Excel падключыць да яго, там CSV, гэта таксама адзін з тыпаў файлаў, ці Google табліцы. Усё, больш вы да публічнай нічога не падключыце, ну, хутчэй за ўсё вам гэта і не патрэбна. Вось. І гэта аграменная супольнасць табло стварае кожны дзень вельмі шмат розных візуалізацый на самыя розныя тэмы. І тут можна як бы там глядзець на асобныя тэмы, ўсё іх на галоўнай іх старонцы, там вось хочаце пра мастацтва там і культуру, як можа выглядаць візуалізацыя, паглядзець. Там нейкія такія рэчы. Бываюць дзіўныя прыклады, ці там так можа выглядаць візуалізацыя. Гэта проста можна там пазаліпаць сабе на дасугу, што называецца. І такія візуалізацыі, ну, часта іх можна проста скачваць, неяк пад сябе дапрацоўваць. І апроч таго, што тут можна шукаць нейкае натхненне, вы можете, калі вы там, напрыклад, замаўляеце там дызайнеру ці аналітыку нейкую візуалізацыю, вы можете тут шукаць нейкае натхненне і паказваць, я хачу вось так, да?
штосьці, напрыклад. І вы можете скачаць уласна, ну я зараз гэта не буду рабіць. Вось, але вы можете скачаць, вось, стварыць свой нейкі аккаунт і самі рабіць візуалізацыі. Ёсць у табло шмат таксама навучальных нейкіх курсаў. І зараз вярнуся в прэзентацыю. Так, нет. Где моя презентация? Секундочку. Я у прэзентацыі, которую вы зможаце выкарыстоўваць пасля лекцыі, я даю спасылкі на тое, дзе павучыцца канкрэтна працы з інструментамі, то бок ёсць вось у DataWrapper свая акадэмія, ёсць у табло, апроч таго, што на ангельскай мове шмат розных навучальняў бясплатных у тым ліку, ёсць бясплатны па-руску табло марафон. Да яго стварэння я там у тым ліку прыклала руку, пачыналася гэта ўся гісторыя яшчэ да мяне. Вось, але гэта такое табло марафон ахоплівае ўсе аспекты працы з табло, і па-руску гэта адзіны такі мануал, па якім можна вучыцца, і ён адзіны бясплатны, што называецца. Можна гэтым карыстацца. Яшчэ 2 рэсурса там для журналістаў, англамоўны рэсурс журналістыка дадзеных. Ёсць што пачытаць па-руску ў цэлым пра візуалізацыю яшчэ больш. Гэта хутчэй пра тыпы візуалізацыі, да? Тут спасылачкі у вас будуць. Ну і дзе можна больш паглядзець на прыклады, да? На табло паблік, пра які я ўжо казала, тут таксама спасылачка. У DataWrapper свая таксама ёсць бібліятэка, яна моцна меншая за тое, которая на табло паблікі. Табло паблік можна проста там па-ангельску любую тэму вбіць і знайсці візуалізацыі, которые ёсць па гэтай тэме. Ці там нейкія тыпы візуалізацыі. Аграменная, как это, сховішча натхнення. Вось. Так што заклікаю вас да гэтага. Ну і крыху матывацыйнага. Хутчэй за ўсё, першая візуалізацыя у вас не атрымаецца, і там, можа быць, вы будзеце незадаволеныя, але не здавайцеся. Спрабуйце іншыя інструменты, спрабуйце іншыя візуалізацыі, і ўсё у вас атрымаецца. Хадзіць мы таксама пачалі не адразу, шмат разоў падалі і палохалі сваіх бацькоў вельмі моцна. Вось. Так што з такім пасылам я хіба скончу.